Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашай эксперткай, з якой мы сустракаемся раз на 2 тыдні стабільна, і за гэта дзякуй тэалагіні і экспертке ў галіне рэлігіі, палітыкі і абароне правоў Натальі Васілевіч. Добрый дзень, Наталья. Я таксама вельмі цешуся, што магу рэгулярна прысутнічаць у эфіры Еўрарадыё. Ну, регулярнасць і парадачак — это ўсё у графіку эфірным, я маю на увазе, это ўсё вот для нас, беларусаў. Наталья, мы пазначылі таким загалоўкам. Спачатку я думаў, што ён будзе больш, ну, как бы, знаешь, агульны, царква плюс дзяржава, ну і абмяркуем, як мы гэта любім, розныя там сувязі, наколькі яно правільна, неправільна, якія пагрозы нясе, калі вось царква і дзяржава, іх інтарэсы неяк так пераплятаюцца, і яны там працуюць адна на другую. Але сёння как бы гэты наш загаловак атрымаў развіццё пэўнае. Пра што я кажу? Сёння Лукашенко ладзіў там прыёмы у сябе у палацы Рэспублікі, там ці дзе ён там у этом сваім ладзіў, і как бы там Качанова там з вершам прыйшла, там нейкі там пра тое, як Лукашенко Беларусь з кален падымаў, там такі, знаете, вельмі, наверное, гениальны верш написала Качанова. Але другое, я просто читаю паведамленне, другое мерапрыемства у графіку — сустрэча з мітрапалітам Вяймінам. Ну і тэма для размова стане падрыхтоўкай і святкавання значных дат для праваслаўнай царквы. Скажите мне, кай ласка, значныя даты для праваслаўнай царквы. Царква святкуе нейкія вось свае рэлігійныя святы. Прычым тут Лукашенко? Да я не ведаю, ведаеце, я ўвогуле ад вас даведалася зараз пра тое, што мітрапаліт сёння з Лукашэнкам сустракаецца. Так што, бачыце, не паспяваю сачыць проста за ўсімі гэтымі падзеямі. Ну што, прычым тут Лукашенко? Ну хоча Лукашенко, ён любіць значныя даты пасвяткаваць, там што-небудзь арганізаваць, дзе-небудзь пасвяціцца. Ну, ён жыве ад даты да даты. У нас пастаянна год чаго-небудзь, месячнік, яшчэ чаго-небудзь, да, все падзельна. Вот как у вас эфірны час регулярны, так у Лукашенко кожная дата, там хай это будзе 1835 гадоў альбо 65 гадоў, да, такія некруглыя даты, яны таксама заўсёды прыдаюцца да таго, каб штосьці адзначыць і чарговы раз прасунуць свой парадак дня вот у сувязі там з гэтай датай. Значныя даты, разумееце, кожны год у нас нейкія юбілеі некруглыя адбываюцца, і, ну, відаць, зноў тут нейкі некруглы юбілей. Хаця, ведаеце, зараз увесь хрысціянскі свет абмяркоўвае адну важную дату. Гэта дата 1700 гадоў з часу правядзення Нікейскага сабора. І вы нават, напэўна, ведаеце, што ў Менску ёсць плошча юбілейная. Вот якраз плошча юбілейная за 200 гадоў да сённяшняга дня была названая якраз у гонар чарговых угодкаў гэтага Нікейскага сабора. Наколькі важная была падзея і як яе умелі адзначаць нашы продкі. Вось, і цяпер увесь хрысціянскі свет якраз рыхтуецца да гэтага Нікейскага юбілея. Калі б я загадзя пра гэта падумала, мне тут вісіць ікона, ну, за ёй трэба ісці. І якраз ікона Нікейскага сабора, якую нас у Нямецчыне намалявалі, і цяпер у нас, ведаеце, кожны тыдзень адбываюцца нейкія нікейскія святкаванні. Таму, ну, нічога такога ў гэтым няма. Хай Лукашенко таксама пасвяткуе юбілей Нікейскага сабора, можа, штосьці новае для сябе даведаецца, можа, перадумае пра тое, што не так робіць, і гэта яму дапаможа. Не думаю, що яму нешта дапаможа, апроч, значит, турыстычнай паездкі ў Гаагу. Ну, але тым не менш, мне просто... Я спадзяюся, у Гаагу будзе паездка не турыстычная, а па справах. Ну да. Але я просто з чаго вот кажу, ну, ёсць ўсё ж таки нейкія мерапрыемствы рэлігійныя, і той же самы кіраўнік праваслаўнай царквы,
ідзе да Лукашэнкі, ну ён жа ідзе да яго не для таго, каб запрасіць Лукашэнку взять удзел у гэтых мерапрыемствах, каб ён там, я не ведаю, там пастаяў дзе-нибудь у царкве, там что-нибудь там, як ён гэта любіць, расказаў про тренды ў знешняй палітыцы і что там Трамп любіць самвона, але узгадняецца. То есть атрымліваецца, что царква не можа зладзіць ніякага свайго царкоўнага мерапрыемства, калі на гэта няма дазволу на вышэйшым узроўні. Да, конечно, но же проведение всех мероприемств это таки принцип дозволу дзейнічае і асабліва калі мерапрыемства некае буйное, то лепей заўсёды заручыцца гэтым дазволам, каб потым не было ніякіх сюрпрызаў. А то так бачыце, ёсць выпадкі, калі хтосьці там кагосьці хрысціў на возеры, а потым паехаў на Акрэсціна. Таму безумоўна все рэгулюецца, все зверху кантралюецца. А цяпер ведаеце, масавыя мерапрыемствы, любы нейкія падзеі, яны заўсёды маюць у сабе патэнцыял перарасці у нешта іншае, у нешта большае, мабілізаваць людзей. Таму безумоўна любое святкаванне будзе павышаны інтарэс выклікаць ва ўладу. Хаця я магу сказаць, што у цэлым тое, што ўлады цікавяцца жыццём рэлігійных супольнасцяў, гэта само па сабе даволі пазітыўная, я б сказала, з'ява. Напрыклад, нямецкі прэзідэнт, вот я казала пра гэты нікейскі юбілей, пра эту ікону, якую цяпер у нас возяць па ўсёй Нямецчыне, па розных прыходах. Прэзідэнт Нямецчыны Штайнмаер, ён кажа: я таксама хачу паўдзельнічаць у вашым паломніцтве з іконай, возьміце мяне з сабой. Так, таксама праявіў інтарэс. Ведаеце, кожны год у Нямецчыне, напрыклад, адбываюцца фестывалі царкоўныя. Один год это там пратэстанты ладзяць гэты фестываль, Кірхентаг называецца, іншы каталікентаг. Туды ўся палітычная верхушка прыходзіць, спрабуе там дзесьці удзельнічаць у нейкіх мерапрыемствах, нейкіх подыумах, адказвае на пытанні людзей. Таму добра, што нейкія мерапрыемствы праводзяцца, проста які ў іх сэнс у гэтых мерапрыемствах, так, што яны даюць, наколькі гэта мерапрыемствы, куды людзі, ведаеце, вот у Нямецчыне, каб удзельнічаць у Кірхентагу, то трэба ўзяць, заплаціць за гэта, там выдзеліць нейкі тыдзень, паехаць туды, неката арганізаваць свой побыт. А у нас гэта часта як адбываецца? Зганяюць людзей просто на мерапрыемствы, якія ім не вельмі цікавыя, і так уся логіка ўсіх вот гэтых падзеяў беларускіх, яна дзейнічае вот менавіта на такім прымусовым узроўні. Вот. Куды людзі ходзяць у нас, куды беларусы ходзяць? Беларусы любяць хадзіць у Буцлаў, у паломніцтва. Вось гэта такое, як бы, скажем, арганічнае мерапрыемства, буцлаўскае паломніцтва. Калі б папа прыехаў, таксама, магчыма, людзі б сабраліся, ім было б вельмі цікава паўдзельнічаць у мерапрыемствах з папам, разам паглядзець на папу. Праўда, невядома, які гэта будзе папа ўжо, да? Але чаму? Гэта таксама арганічны інтарэс, арганічнае мерапрыемства. Большасць жа мерапрыемстваў, яны такія фармальныя, адчэпныя, просто вот там трэба нешта правесці і адзначыцца. Калі ўжо загаварылі пра даты, то не далі як 24-го, гэта вось учора, азначалася вельмі такая сумная дата, пачатак паўнамаштабнага ўварвання расійскіх акупантаў на тэрыторыю Украіны, прычым з тэрыторыі Беларусі найперш, і, скажем, самае небяспечнае ўварванне было, бо там было вельмі недалёка да Кіева. І на фоне гэтага я читаю інфармацыю у тэлеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне». Дарэчы, раю ўсім подписываться, каб сачыць за тым, што адбываецца ў гэтай сферы нашага жыцця. І, безумоўна, Еўрарадыё, подписывайтеся на YouTube канал. І за 22 лютага паведамленне пра тое, што мінскі пісьменнік і кіраўнік валанцёрскай групы пры Свята-Елісаветінскім манастыры, прасці Господі, Николай Гаврылаў снова пахвастаўся получэннем узнагароды за баявыя заслугі.
цікава ад Міністэрства обороны Расійскай Федэрацыі нібыта. Потым наступны дзень 23 і інфармацыя про тое, што у монастырскім цэнтры Кавчег, гэта, я так разумею, таксама Свята-Елізаветінскі манастыр маецца на ўвазе, 22 і 23 лютага адбываюцца сямейна-патрыятычны форум под лозунгам «Выхаваем патрыётаў, абаронім айчыну». І вось, значыцца, у гэтым манастырскім цэнтры Каўчег дзяцей вучаць там пулемёты разбіраць, мінамёты показываюць, ну і вся вот это такая чисто хрысціянская такая, вот ведаеце, адукацыя адбываецца. Называется это сувораўскія гульні яшчэ да таго ж. Як вы патлумачыце, что это за тренды? Да, но бачыць, это не тренд, потому что нават калі паглядзець, я вот спецыяльна пераглядзела все фотаздымкі і пералічыла там дзяцей і дарослых, якія удзельнічалі ў гэтых мерапрыемствах. Насамрэч там, ну, это даволі вузкая праслойка, вельмі вузкая праслойка людзей, якія ва ўсім гэтым бяруць удзел. Там дзяцей это там каля 30 чалавек, да? Ну, што для памераў Менску, ну, даволі незначная. Дарослых там яшчэ менш было на гэтых всіх мерапрыемствах. Таму, ну, з аднаго боку яны робяць шмат піару, і мы ім робім піар, але, ну, як бы такая вот непасрэдны ўплыў на канкрэтных людзей яны аказваюць не такі вялікі. Вось, і таму я б не стала называць гэта трендам, просто вот ёсць такі у Менску Свята-Елізаветінскі манастыр, дзе ў людзей вот, ну, штосьці адбылося з іх духоўным жыццём, нейкімі там інтэлектуальнымі здольнасцямі, маральнымі, і вот яны просто як бы радуюцца вайне, радуюцца таму, што адбываецца, так, ім падабаецца гвалт, падабаецца сіла, падабаецца. Вот, ну цяпер ім, напэўна, придётся пераабувацца, ведаеце, я, ну, назіраю за пераабуваннем, это такая цікавая з'ява. Вот, напрыклад, прыхільнікі Дональда Трампа, яны цяпер пераабуваюцца вельмі моцна, калі таксама у рэлігійнай сферы, калі Дональд Трамп на адной з першых богаслужэнняў, на адным з першых богаслужэнняў епіскапальнай царквы, яна як бы выказала занепакоенасць. Яна нават не пратэставала, нічога там такого страшна не гаварыла, яна проста выказала занепакоенасць такой антыэмігранцкай рыторыкай, якая можа прывесці да дыскрымінацыі людзей, якія у тым ліку патрабуюць падтрымкі, якія з'яўляюцца уцекачамі ў Злучаных Штатах Амерыкі, альбо таксама людзей, якія належаць да ЛГБТК камьюніці, гэта людзі трансгендерныя, яны і так увесь час былі найбольш уразлівая група людзей, тыя, хто пакутае ад вось гэтай гендернай дысфарыі, і таму гэта епіскапіня звярнулася да Трампа і папрасіла, ну, неяк все ж таки не быць таким жорсткім і мець міласць да людзей, якія можа знаходзіцца ў цяжкай сітуацыі. І тады увесь твиттер, увесь такі, который падтрымлівае Трампа, Ілона Маска, не ведаю, боты ці сапраўдныя людзі, яны ўсе пісалі: вось жанчына, вот бачыце, да чаго даводзіць жаночае святарства, вот як жанчын трэба гнаць з гэтых усіх пасадаў, паглядзіце, это не натуральна для жанчыны, бачыце, яна крытыкуе нашего прэзідэнта і гэтак далей. А праз тыдзень прыйшла навіна, што Дональд Трамп прызначыў адказную за духоўнасць у сябе ў Белым доме, офіс па духоўнасці, духоўную сваю такую дарадцу прызначыў, якая яго падтрымлівае, якая яго нахвальвае, якая яго вось. І тут раптам, ну, не стало незразумела, што рабіць. Вот только што мы супраць жанчын у Сані выступалі, а тут як бы Дональд Трамп сабе жанчыну узяў на кіроўную пасаду. І так адразу такой прыйшлося думаць, як гэта ўсё сумясціць і прыдумаць новыя аргументы. Так, тое самае адбываецца і, ну, вельмі часта і цяпер у расійскім твіттеры, так, рускамоўным твіттеры, дзе раптам Амерыка, Дональд Трамп, Ілон Маск, это былі, вот здавалася, я яшчэ памятаю, як патрыарх Кірыл некалі казаў, што мы там в Украіне
воюем супраць этой всёй Америки и Заходу, які тут насаждае у нас усякую непатрэбшчыну. Вот это Святую Русь мы там абараняем. Мы не з Украінай воюем, мы Святую Русь абараняем от вот этого коллективного Заходу. А тут коллективный Захад уже вроде как падтрымлівае, вроде как уже сябры, і як бы становіцца незразумела, так а што зараз прыдумляць, да, якія аргументы. Ну і насамрэч людзі вельмі часта вот ім даводзіцца тых, хто асабліва просто падтрымліваюць нейкую ўладу, нейкі там рэжым, нейкія там наратывы, яны часта апынаюцца ў такой сітуацыі, калі все мяняецца і прыходзіцца вот. Так што Свято-Елізаветинскі манастыр можа таксама памяняецца, калі прыйдзе новы час і трэба будзе там камусьці новаму, скажем так, оказывать поддержку и знаки уваги. Ну, скажет, вы не понимаете, мы вообще, коли ездили и возили гуманитарку российским оккупантам, это мы разведмиссию там устраивали. А вот то, что рыхтовали... Яна ж так пишет, что мы помогаем жителям Украины. Мы туда возим не оккупантам, мы жителям помогаем Украины. Вот, якія апынуліся на оккупаваных тэрыторыях. И то есть у нас дискурс это многовекторность называется. Туды мы рассказываем одно, сюды мы рассказываем другое, как там ласкавая цяля у всех маток соседа смокча. Ну а тое, что там, скажем, сябры волонтерской группы этого вот монастыра атрымліваюць узнагароды от нібыта Министерства обороны России, ну это вот вы не понимаете, это такая вот шматходовочка. Мы им мозги запудрили. Да, можешь подходишь, я не ведаю, чым это все скончыцца. Я, ну, как бы, да, хай яны перабываюцца. Вот, ведаеце, калісьці недавно быў шоу, ток-шоу «Ток» у нас роды. Там была юрыстка адмыслоўца ў галіне міжнароднага права Кацярына Дзейкала. І яна якраз казала пра тое, што калі будзе новая Беларусь, калі адбудзецца транзит дэмакратычны, ўсё роўна мы прыйдзем да таго, што многія перафарбуюцца, і мы іх не пакараем, яны не знойдуць свайго пакарання, і яны будуць казаць, што нічога такога не мелі на ўвазе, заўсёды былі іншыя, яны там ніякіх злачынстваў не рабілі, што это ўсё выпадкова, ці іх прымусілі і гэтак далей. І што гэта рэчаіснасць, што, ну, я просто хочу, ну, мне дастаткова будзе, што гэты час прыйдзе, калі людзі пачнуць перафарбоўвацца, перабувацца, так, а ўжо знойдзе іх нейкае пакаранне, нейкая справядлівасць. Гэта ўжо пытанне другаснае. Можна нават усім дараваць, калі у нас будзе незалежная, свабодная, дэмакратычная Беларусь, то нават тых, хто працаваў супраць яе, ім можна будзе, ну, амніставаць іх, так сказаць, і прабачыць ад нашай радасці, што нарэшце мы дасягнулі вось гэтай нашай новай Беларусі. Радасць радасцю, але галаву губляць нельга ў радасныя моманты, і той, хто здзейсніў злачынства, павінен, нягледзячы на ўсе радасці, атрымаць пакаранне за свае злачынствы. Але каб нас не вінавацілі ў тым, што мы там нейкія маем асаблівыя, скажем, недолюбліваем праваслаўную царкву маскоўскага патрыархата, што мы вот как бы там как бы ставімся дрэнна да Гундзяева, што нам, скажем, Барадава і Веніаміна там не падабаецца, ці яшчэ што-нибудь. Мы да другога боку звернемся да каталіцкай царквы, да касцёла. Читаю на той же самой платформе «Христианская визия не войне» информацию. Арцыбіскуп Юзеф Станевский и бискуп Александр Яшевский сустрэліся с кардыналом Пьетро Паралином, дзяржаўным сакратаром Ватыкана. И про что гаворка была? Мы абмеркавалі актуальнае становішча каталіцкага касцёла ў Беларусі, зацяродзіўшы ўвагу на пытаннях супрацоўніцтва з дзяржаўнымі ўладамі і міжканфесійнага дыялога, паведаміў беларускі арцыбіскуп. То есть все нормально. То есть супрацоўніцтва с режимом, вот с АМАПом и с усімі там вот этими, которые адабралі чырвоны касцёл и все остатнее.
так нормально так. Ведаеце, ну не заўсёды трэба таксама верыць таму, што паведамляюць сродкі масавай інфармацыі. Таму што зразумела, што сітуацыя такая, што праўда ніхто не скажа. І што пра што там гаварылі з П'етра Паралінам, мы таксама можам толькі здагадвацца. Я думаю, што размова была пра ўсё, ну каб не раздражняць улады, просто была зроблена вот такі прыкрыццё. Это магчыма было такое прыкрыццё, вот, каб уладам іх не трыгерыць лішні раз, таму што мы ведаем пра тое, што і біскупы каталіцкага касцёла і святары каталіцкага касцёла знаходзяцца пад пастаянным ціскам, пад пастаяннай увагай, і таму лішнія вось гэтыя трыгеры, іх трэба пазбягаць. Але я не думаю, што для кардынала П'етра Параліна з'яўляецца таямніцай тое, што адбываецца ў Беларусі. Ён выдатна ў курсе таго, што ў Беларусі адбываецца. Ён падтрымліваў вось гэтыя імкненні беларускага народа да свабоды і справядлівасці. Для яго Беларусь знаёмае месца, і ён выдатна разумее тое, што адбываецца ў нашай краіне. Вось. І я думаю, што Ватыкан вельмі занепакоены, заклапочаны сітуацыю ў Беларусі і тым ціскам, які перажывае каталіцкі касцёл і які часам называюць супрацоўніцтвам з дзяржавай. То такое супрацоўніцтва, як супрацоўніцтва паміж героем апавядання Муму, і ягонай гаспадыняй, якая загадала яму забіць сабачку. Вось, там это такое супрацоўніцтва, это аб'юз і всякі іншы такого кшталту рэчы. Ну, добра, будем лічыць сапраўды так, што не ўсё так кажуць прама ў лоб, тым больш, што, знаеш, сказаўшы што-небудзь, што можа не спадабацца рэжыму, прапагандыстам, гэтым яго карнікам, просто не заехаць з таго Ватыкана, не перасячы мяжу Беларусі, альбо заехаць адразу ці на Акрэсціна, ці ў СІЗА КДБ. Ведаеце, ёсць такія сацыяльная рэклама, калі там жанчына паказвае там нейкі знак, там альбо жанчына, якая знаходзіцца ў сітуацыі гвалту, яна тэлефануе ў піцу і кажа: мне, калі ласка, вот такую піцу, і там пачынаюць распытваць, ці яна ў бяспецы, які ейны адрас, і дасылаюць туды паліцыю для того, каб яе з гэтых сітуацый вызваліць. Таму мне здаецца, што ў пэўным сэнсе рымска-каталіцкі касцёл зараз усміхаецца, але ззаду вось гэты там за спінай паказвае вось нейкі там знак таго, як выратуеце, дапамажыце. Пытанне толькі каму ён гэты знак паказвае. Тут жа кажуць, што і так Ватыкан, як фактычна такая моцная і палітычная ў тым сэнсе адзінка, сам можа за сябе пастаяць. Не можа пастаяць, напэўна, за сябе, і мы бачым, што цяпер усё таксама мяняецца ў Ватыкане у сувязі з хваробай папы Францыска. Актуальнымі сталі пытанні, хто ж будзе наступны папа, калі гэта ўсё адбудзецца, і які на гэты ўплыў будуць аказваць розныя таксама палітычныя сілы. І цяпер, ведаеце, сітуацыя можа вельмі істотна памяняцца, і выбачаюся, Наталья, што перабіваю, калі ўжо захапілі на гэтую тэму, тым больш, што з улікам таго, што Наталья папрасіла троху карацей нашу сённяшнюю гаворку зрабіць, не будзем спойлерыць, з якой нагоды, але вельмі прыемныя, так спадзяюся, для Натальі нагоды. Это не тое, што яна там менш будзе мець магчымасці там са мной размову весці,
дзесьці, а з іншым звязаная. Але тым не менш, мне вельмі спадабаўся допіс у вашым, Наталья, телеграм-канале асабістым. Вот я тут рэкламаваў хрысціянская візія не вайне, але ёсць яшчэ адзін телеграм-канал асабіста Натальи, называется Наталья з 2 Л, ну так і называется, Наталья з 2 Л у двукосе. Так вось, я цытую. На фоне хваробы папы Францыска ў Твиттере рэзка ўзрасло колькасць тэйкаў у духе. Папа Францыск – прадстаўнік глубіннай царквы, якая захапіла ўладу ў каталіцтве з часоў другого Ватыканскага сабора, і прыйшоў час скончыць з усім гэтым лявацтвам і зрабіць рымскі пасаг зноў вялікім. Блин, які слог. Далей, асабліва некаторыя каментатары рэлігійныя разганяюць хвалю у духе. А не трэба было папе Францыску пісаць ліст супраць палітыкі Дональда Трампа у адносінах да мігрантаў. Цяпер Бог паказвае, на чыім ён баку. Это, как бы, знаете, як у духу таким, а гэта вам за тое, што вы дрэнна маліліся, да? Ці мала маліліся? Што гэта адбываецца? Ну, зараз, Твиттер – то ввогуле така цікава сацыяльная сетка, і тым больш мы бачылі ейны ўплыў на выбары ў Злучаных Штатах Амерыкі, на вынікі выбараў. Таксама мы бачылі, як Ілон Маск не проста уладальнік гэтай платформы, але таксама і адзін з ключавых такіх людзей у істэблішменце цяперашнім палітычным ЗША. Ён спрабаваў таксама праз Твиттер падтрымліваць партыю АФД. Гэта альтэрнатыўна для Нямецчыны, гэта партыя, якраз вот адбыліся выбары у нас тут у Нямецчыне, і гэтая партыя набрала каля 20% галасоў выбаршчыкаў, што дастаткова вялікая колькасць галасоў для Нямецчыны, так? І цяпер Твиттер ператварыўся вось у такую платформу прасоўвання пэўных наратываў. Як бы там вельмі вялікай колькасці, зноў-такі невядома, боты, не боты, ці проста нейкія арміі заклапочаных людзей, яны прасоўваюць вось такія розныя наратывы ў падтрымку вельмі дзіўных персанажаў, тых, хто раней мог лічыцца непрымальным, так, нібыта спроба зламаць сістэму, і зламаць сістэму ўсюды, дзе толькі можна яе зламаць, таму што як бы ўся сістэма бачыцца, вось уся сістэма сусветнай супольнасці, палітычных арганізацый, там медыцыны, акадэміі, чаго толькі не вазьмі увогуле у свеце, яна бачыцца як вось гэтае выяўленне нейкай такой вялікай тэорыі змовы, што яе захапілі там пэўныя эліты, і цяпер такія Робін Гуды тэхнакратычны кшталту Ілона Маска і Дональда Трампа, яны спрабуюць всю гэтую сістэму зламаць, усе прынцыпы, на якіх будаваліся гэта сістэма, зламаць, і проста як бы пабудаваць нешта новае. І гэта тычыцца не толькі вось палітычнай сферы, але і сферы рэлігійнай. І вось і ўсё. І таму мы бачым, мне там пытанне, дарэчы, было, ці будзе каталіцкая царква дастаткова ўстойлівай для вось гэтага такого папулізму, агрэсіўнага, я б сказала, папулізму, ці ўсё ж такі будзе нейкі ўплыў сапраўды з боку вось гэтых твітарскіх наратываў на тое, што будзе адбывацца ўнутры царквы. Але мы бачым, што гэта закранае ўсё грамадства, што вось гэтая палярызацыя, якая адбылася, асабліва вось у часы ковіда, калі сапраўды грамадства страціла давер да ўсяго афіцыйнага, да ўсяго такого звыклага, так, як бы стала распаўсюджана вось гэтая тэорыя змовы вельмі актыўна, і нам з гэтым, мне здаецца, што ў беларускім грамадстве акурат такой канспіралагічнай свядомасці, напрыклад, не так шмат, як бы людзі, яны знаходзяцца у іншым псіхічным стане, скажем так. Людзі все яшчэ вераць у дэмакратыю, нягледзячы на тое, што
што мы не змаглі дасягнуць гэтай дэмакратыі. Людзі ўсё яшчэ вераць у справядлівасць, у правы чалавека, у тое, што агрэсара трэба пакараць, вось, што ахвяру трэба падтрымаць. Але гэта распаўсюджанне сусветная эпідэмія, вот это не ковід эпідэміяй быў сапраўдны, а эпідэмія вось гэтага канспіралагічнага мыслення, не звязанага як бы з рэчаіснасцю, дзе у любы факт вось гэтай постпраўды, дзе ўсё перавіраецца, гэта ўсё ж такі такая вельмі негатыўная з'ява, і стала зразумела, што мы ў свеце, ведаеце, я нават як даследніца палітычных працэсаў розных, так, як паліталагіня, я заўсёды думала, вось чаму Арыстоцель так быў супраць дэмакратыі. Вот ён казаў, што вот этим людям только дай магчымасць чего-нибудь там парышаць, а яны, калі у іх з мазгамі не вельмі добра і з маральнасцю не вельмі добра, яны вельмі хутка ператвораць, яны будуць не дзеля агульнага добра як бы штосьці рабіць, так, яны будуць рабіць для сваёй выгады, стане прынцып з гэтай выгады, і ўсё разляціцца, будзе ахлакратыя ці нейкая дыктатура чарговая, таму дэмакратыя гэта вельмі дрэнна. Я думаю, да не, людзі ж такія разумныя, добрыя, прыемныя, яны заўсёды там адзін аднаму дапамогуць, адзін да аднаго паклапоцяцца, вот такія адказныя і гэтак далей. Я жыла ў Беларусі, я такіх людзей бачыла. Мне здавалася, што калі нашы людзі самі змогуць вырашаць свой лёс, то мы дасягнем вялікіх поспехаў развіцця нашага грамадства, нашай краіны. І вся праблема ў тым, што просто нас, як людзей, адхінулі ад вось гэтага дэмакратычнага кіравання, але сёння, калі я бачу вот гэты сусветныя як бы працэсы, і раптам стало зразумела, наколькі папулізм, вот тое самае са свабодай інфармацыі. Здавалася, што калі будзе ўвогуле свабода цыркулявання інфармацыі, то мы заўсёды зможам знаходзіць аб'ектыўную, карысную, правереную інфармацыю. Але атрымалася цалкам наадварот. Цяпер, каб знайсці правереную інфармацыю, можна, конечно, подписаться на YouTube Еўрарадыё, слухаць прафесійных журналістаў. І, дарэчы, я скажу, што беларускія журналісты і тое, што ёсць супольнасць беларускіх журналістаў, ёсць нейкія стандарты этычныя, прафесійныя, гэта вельмі добра для нас. Вось, але тое, што прыйшлі блогеры, да, здавалася, вось, няма больш манаполіі на інфармацыю. А тут выявілася, што цяпер, каб знайсці нейкую карысную інфармацыю, то ніколі не ведаеш, праўда гэта ці неправда напісана, хто гэтыя людзі, што гэта такое. Як бы інфармацыі стала вельмі шмат, але вельмі шмат стала такого шлаку. Нават бедны штучны інтэлект, які навучаецца на вось гэтых аб'ёмах інфармацыі, ён як бы вучыцца быць такім же неразумным, як і большасць людзей, якія гэту інфармацыю посцяць. Гэта дипфейкі пастаянныя. Гэта просто такое штосьці адбываецца з нашым грамадствам, тое, што мы павінны зразумець гэты працэс, прааналізаваць яго і вынайсці вакцыну для сябе, да, як для чалавечага грамадства, для того, каб вось гэты фейкі, падманы, папулізм, недаставерная інфармацыя, каб это ўсё на нас не ўплывала, каб у нас была вот эта антывірусная абарона стаяла, і аказалася, што дэмакратыя, она не вельмі устойлівая сама па сабе, што насамрэч яна можа ператварыцца з дэмакратыі ў дыктатуру вельмі хутка, вот, і нават пры наяўнасці выбараў, так, это можа адбыцца вельмі хутка. Вось, і, на жаль, гэты працэс мы зараз назіраем, і наша задача сёння думаць, як нам выходзіць з гэтага псіхічны, я б сказала, это такі псіхічны стан, псіхічны разлад усеагульны, вот, які неяк трэба навучыцца з ім жыць, інакш чалавецтва, яно вельмі хутка просто прыйдзе там калі
сапраўды да трэцяй сусветнай вайны, то просто да нейкага поўнага таму Ілон Маск і хоча зляцець на Марс, тут усё нам пашкодзіць всю нашу сістэму, якую стагоддзямі будавалі, выбудоўвалі, так, вось, разбурыць, пасмяяцца і паляцець на Марс. Ну да, як там казала, вот бач, часам спраўджваюцца нейкія там прагнозы ці што, як это казала, сказалі мне, што правільна гаварыць так. Наталья Эйсмонт, вот, яна сказала, что вот бренд же ж, вот диктатура, так вот популярность вот это бренда диктаторская, ну, набывае моц у Европе, так что, ну, и с Мондом им лепш, відаць, спраўджваюцца. Але я вярнуся до твітаў і до папы. Цікавы момант, ты адзначаеш у сябе ў допісе. Пачалася таксама кампанія, наступным папай будзе Карла Марыя Вігана, прычым некаторыя выбраныя рэпосты з твиттера самого Вігана, правильно, Вігана ці як там правильно? Вігана, да, напэўна. Да, Вігана. Вот на скриншотах. Далей ты, правда, пішаш, тое, што папу абірае канклаў, а не ўсеагульнае галасаванне, дазваляе пазбегнуць празмернага ўплыву соцсетак на вынікі выбараў. А ці сапраўды дазваляе? Зараз жа ж тренд, вон можна казаць, Трамп і ў першую сваю кадэнцыю, і зараз шмат у чым дзякуючы сацыяльным сеткам стаў прэзідэнтам. Іншыя таксама там тренды, лідарства і ўсё астатняе дзякуючы соцсеткам здабываецца нечаканым. Можа, прыйшлі мы нарэшце да таго моманта гістарычнага, калі папу вось так соцсеткі, дзякуючы соцсеткам будуць абіраць. Да, ведаеце, я про гэта думала некалі, так, мне заўсёды хацелася большага удзелу людзей у жыцці царквы, так, што вот эта іерархія, гэта не тое, што нам трэба гарызанталь, вот, а не піраміда гэтай іерархіі. Але ведаеце, калі я ўжо ў Нямецчыне прыехала, я заўсёды была такім анархісткай, нонканфармісткай. Мне здавалася, што вот мы тых, якія знізу, мы дайце нам іерархія, дай паруліць, вот мы зараз тут парулім, нам патрэбна саборнасць, сінадальнасць і гэтак далей. Але выяўляецца зноў-такі, што іерархія гэта не так дрэнна, і наяўнасць нейкіх фільтраў і наяўнасць нейкай структуры іерархічнай, яна, у прынцыпе, калі яна для служыць вот добру, то гэта таксама, ну, вельмі добра, што яна ёсць, што павінна быць і тое, і другое, но павінна спалучацца, і меркаванне шырокага кола грамадства і меркаванне нейкіх людзей, у якіх ёсць аўтарытэт. І гэта вельмі важна, паняцце аўтарытэта для царквы сапраўды вельмі важна. І з самых першых гадоў хрысціянскай супольнасці была гаворка пра вось гэты аўтарытэт, пра тое, як мы выбудаем лідарства ў царкве, на якіх прынцыпах яно будзе засноўвацца, якія паўнамоцтвы будуць у лідараў, як яны будуць абірацца, якія абмежаванні будуць для того, каб далучыцца вось да служыцеляў царквы. Таму служыцеляў царквы заўсёды выбіралі на падставе вельмі важных таких характарыстык, у тым ліку нейкай там адукацыі, жыцця, праведнага досведу жыццёвага. І мне здаецца, што зараз у палітычнай сістэме, напрыклад, засталася толькі адзін інстытут, дзе вось гэты фільтр працуе добра. Гэта інстытут судовай улады. Судовая улада, гэта улада, ну, у Беларусі, можа, яна ўжо паддалася такой эрозіі, таму што там прызначалася па лаяльнасці, па прынцыпе лаяльнасці, але ў прынцыпе судовая ўлада патрабуе адукацыі вельмі доўгай, прафесійнага досведу такога вельмі працяглага. Яна фільтруе вельмі моцна людзей, як бы суддзём. Вот прэзідэнтам стаць можа любы дурак, па сутнасці. А вот каб стаць суддзём, трэба прайсці вельмі такі фільтр і супольнасць
сама яна таксама адбірае, кагосьці не прымае, кагосьці прымае. Вось, таму я хочу гэта перанесці як бы на ўсё грамадства, што роля экспертаў і роля людзей, якія ведаюць, якія валодаюць ведамі, досведам, якія займаюцца вот какими-то некай канкрэтнай праблематыкай, якія арганізаваныя у супольнасць, у якой ёсць рэпутацыя, дзе ёсць інстытут рэпутацыі, інстытут аўтарытэта. Гэта вельмі важная для будовы ўсяго грамадства структура, вось гэта аўтарытэт і рэпутацыя. Я памятаю, вельмі часта я пра гэта спрачалася з Владзімірам Мацкевічам, і ён часто яго была такая ідэя, што два меркавання ніколі не роўныя, таму што меркаванне эксперта і меркаванне дылетанта на адну і тую ж тэму, яно не можа быць роўнае па сутнасці. Вось, і я думаю, ну чаго ён супраць роўнасці, все мы роўныя, всем трэба. Вот, але я цяпер бачу, што вось гэта ягоная ідэя пра аўтарытэт, пра тое, што меркаванні яны павінны, у першую чаргу, вага меркавання, яна павінна падмацоўвацца вось гэтым аўтарытэтам, падмацоўвацца матчасткай, так сказаць, да? Вось, каб медыцынай займаліся людзі, якія разбіраюцца ў медыцыне, якія вучыліся гэтаму, якія разумеюць то, як медыцына функцыянуе, што это наогул. Універсітэтамі занималіся людзі, якія вот ведаюць, што такое універсітэт, і гэтак далей. То бок любая справа, яна павінна падмацоўвацца вось гэтым аўтарытэтам. А цяпер, на жаль, ну, вот гэтыя нашы тик-ток эксперты, так, якія ну, нічым не могуць пацвердзіць, ніякая супольнасць не можа пацвердзіць. Яны там лечаць, яны даюць нейкія парады па, не ведаю, там, арганізацыі жыцця, коучынгавыя такія, якія прыводзяць людзей да катастрофы проста ў іх жыцці. І вот, і пры гэтым ніякай адказнасці яны не нясуць. Я думаю, што вось гэта цыркуляцыя інфармацыі, якая адбываецца, да, дзе няма больш аўтарытэтаў, дзе няма больш ніякіх стандартаў, дзе няма вось гэтага, ну, скажем так, нормаў, гэта недапушчальна, і ўсё ж такі мы павінны ісці да таго, каб, ну, гэта павінна быць самарэгуляцыя, это не нейкая ўлада павінна насадзіць гэтыя аўтарытэты, а павінна быць самарэгуляцыя. І я зноў-такі прывяду вот з беларускай супольнасці, менавіта беларускія сродкі масавай інфармацыі, незалежныя журналісты, мне здаецца, з'яўляюцца адной з такіх супольнасцяў, дзе гэтыя стандарты прысутнічаюць, дзе ёсць, ну, там, правда, камісія па этыцы БАШ, да, такая, пра якую ўсё гаворка ішла, она ніяк не запрацуе, але ў цэлым людзі, ну, таму давер да незалежных сродкаў масавай інфармацыі быў вышэйшы, чым да палітычных всякіх. Вот. Тое самае з цэрквамі. Цэрквы, па ідэі, вось гэта іх такая структура іерархічная, яна іх абараняе шмат у чым. Яна з'яўляецца і элементам, які патэнцыйна можа прывесці да злоўжывання вось гэтым аўтарытэтам, але у шмат у якіх выпадках яна працуе эфектыўна, прынамсі не дапускае поўнага нейкага вот скатвання у штосьці такое негатыўнае. Хаця, ведаеце, там патрыарх Кірыл, напрыклад, яго таксама сабор выбіраў. Вось. А вот што мы маем на сённяшні дзень. Ну да, як тут не прыгадаць вялікіх экспертаў з Твіттера, з асяродку блогераў і ўсіх астатніх супольнасцяў, якія вельмі добра разбіраюцца і ў медыасферы, ведаюць там, як трэба, хто журналіст сапраўды, хто не сапраўдны, як трэба працаваць правільна, ну і ўсё астатняе. Да? Прывітанне ўсім медыаэкспертам і сацыяльных сетах. На Еўрарадыё ёсць спецыяльнае шоу, ток-шоу, «Чык-чырык» называецца. Там журналісты аналізуюць твіты у беларускім твітары.
Так что таксама глядзіце па суботах ці па нядзелях яно выходзіць, не памятаю. Ну і па суботах і па нядзелях, як калі давядзецца. Добра, не будзем звяртаць увагі, кожны мусіць рабіць сваю справу, працу, безумоўна, крытыка важная, але просто выкіды, што я лепш ведаю і як лячыць, і як эфіры ладзіць, і як там папу выбіраць, это, конечно, можна просто не звяртаць увагі. Але, дарэчы, пра папу. Все ж таки ёсць нейкія чаканні, ёсць нейкія прагнозы, хто можа стаць наступным папам. Я разумею, што рана пакуль вось как бы ўсё ж таки жывы дзеючы папа, але ну на будучае зазіраюць эксперты. Ну, глядзіце, зараз сёння на Белсаце выйшаў артыкул Макар Мыш, мой калега, якога это псевданім, але вельмі я як бы кажу, што это эксперт у прынцыпе ў тэме, таму ўсім раю азнаёміцца з гэтым артыкулам. Там расклад вельмі цікава патлумачаны і розныя прагнозы такія надае аўтар. Я думаю, што было б цікава з гэтымі прагнозамі знаёміцца, але ў любым выпадку я хацела б, каб папа, ну, з пункту гледжання беларускага нашага парадку дня, да, каб ўсё ж такі папа да нас прыехаў. Я як Лукашенко, я хочу, каб папа прыехаў у Беларусь. Ось. І я хочу, каб гэты прыезд ён паспрыяў таму, што выйшлі б на волю палітвязні, што пачаўся б нейкі нацыянальны дыялог, прыпыніліся рэпрэсіі і гэтак далей. Я веру, што такое магчыма, таму той папа, які будзе ведаць пра Беларусь, які будзе думаць пра Беларусь, які будзе хацець зрабіць жыццё Беларусі лепшым, чым яно цяпер, гэта той папа, якога мы чакаем. Хай ён будзе кансерватар, хай ён будзе ліберал, гэта не важна. Важна, каб гэта быў чалавек, які клапоціцца пра нават такія маленькія народы, як наш. Да, мне б цікава было, конечно, панабзіраць пра гэты там нацыянальны дыялог, я не ведаю там ладно, пакінем. На завершэнне Юрас Дзяшчук піша: на Ліда ТВ регулярно выходзілі праваслаўныя і каталіцкія перадачы «Свет веры» і «Радасць Евангелля». Каталіцкую вёў ксёндз Дмітрый Малец. Учора праваслаўная перадача выйшла, а каталіцкая не. Ну, а тут сакрэту няма. Справа тым, што ксяндза Дмітрыя Мальца, вікарыя парафіі ўзвышання Святого Крыжа ў Лідзе, затрымалі за падпіскі на непажаданыя ресурсы. То есть Можа, вот Еўрарадыё ён глядзеў. Хто яго ведае? Хто яго ведае, але вот гэта сведчанне таго, што рэжыму не важна, хто там прыходзіць на узгадненне, святкаванне дат, хто там гаворыць пра дзяржаўнае там супрацу з дзяржавай. То есть чысткі ніхто не адмяняў. Ніхто не адмяняў, і нават я думаю, што мітрапаліт Веніамін вельмі уважліва сочыць за тым, каб у яго ў тэлефоне не аказалася якіх-небудзь непажаданых падпісак. Напэўна, чысціць свой тэлефон, ягоную памяць вельмі рэгулярна. Галоўнае, каб яго тэлефон не патрапіў у рукі якога-небудзь губазікаўца там ці яшчэ каго-нибудь, потому что раптам знойдуцца нейкія падпіскі, нават якіх там не было. Да, гэта таксама так. Таму все знаходзяцца пад ціскам, пад небяспекай. І дзякуй, дарэчы, вот за інфармацыю пра тэлебачанне, пра перадачы. Вось гэта ускоснае пацверджанне таго, што сапраўды ксёндз Дмітрый Малец быў затрыманы. На жаль, сёння мы жывем у такой сітуацыі ў Беларусі, што немагчыма даведвацца нават пра тое, што адбываецца і як адбываецца. Тыя рэпрэсіі, якія мы бачым, гэта нейкая, ну, як у айсбергу, вот это бачная частка, да? А пад гэтай часткай падводнай адбываюцца нашмат больш такія сур'ёзныя рэпрэсіі і ціск, якіх мы нават не можам бачыць. І таму дзякуй. І, дарэчы, хочу звярнуцца, калі раптам хто глядзіць, мы просім усіх пісаць пра выпадкі пераследу
вернікаў, святароў, супольнасцяў, якія адбываюцца ў Беларусі, пісаць у наш бот хрысціянскай візіі, якую вы знойдзеце на канале, там у апісанні канала ёсць адрес бота, для того, каб дакументаваць гэтыя выпадкі і мець магчымасць сачыць за лёсам тых людзей, якія церпяць пераслед і ўціск. Дзякуй вялікі. Ну а я яшчэ раз нагадываю тэлеграм-каналы, на якія варта подпісацца, калі для вас гэта бяспечна. Гэта найперш хрысціянская візія не вайне, а таксама тэлеграм-канал Натальи Василевич, Наталья з 2 Л. Ну і безумоўна, каб не пропусціць наши рэгулярныя раз на 2 тыдні сустрэчы і размовы з Натальей, подписывайтеся на YouTube канал Еврорады, ставьте свои падабайкі, расшэрвайце, націскайце на званочак, ну і гэтак далей, самі ведаеце. Ну калі раптам пропустили, то ёсць стрімінгавая платформа Беларусь Tomorrow, дзе вы можете зайсці і праз спадарожнік у тым ліку паглядзець. Гэта бяспечна, адключыў розетачку і ўсё, дзе ты што глядзеў, ніхто нічога не ведае. Так што заходзьце, усе наши праграмы, усе наши эфиры і відэапрадукцыя наших партнёраў ёсць там. Заходзьце, подписывайтеся, глядзіце, думайте сваёй галавой і жыве Беларусь. Жыве!